рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак. А вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і, за малым выключэннем прыдзержанок, згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, спаміналі Ганіну маці-нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча, дык як вылітая, і невелікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць. І плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца.